37, 38, 39, 40. Ух, нічого собі, якая гора атрымліваецца! Роўна 40. А хто гэта тут смяецца? Вы, сябры? Не, можа, падалося. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Янка, салют. З Новым годом усіх! Ой, а я нават з гледачамі не павіталася. Добрый вечер, сябры! Прывітанне, Тома, і з Новым годом! Хай ён будзе шчаслівы. Яночка, а чым ты была так занятая, что не повіталася? И что ты тут лечила? Вунь, гляди, на дошцы написано «Пералічы» і стрэлка, якая на гэтую кучу показвае. Фломастераў тут роўна 40. О, дык гэта ўсё зразумела. Хтосьці пакінуў для нас заданне матэматычнае, каб мы не забыліся, як лічыць до 40. Дык гэта ж легкотня. Мы дарослыя, до 40 лічыць попросту можем. Вот до 100? Ты ж справилась? Вядома! Я і не ведала, што ў нас так шмат фломастераў. Аж 40 штук. Прывітанне, сябры! З Новым годом усіх! Салют, Нестор, и тебе с Новым годом! Дзякуй! А что это ты заданне нам покидаешь замест святочных подарунков? Ну, падарункі вы ўжо ўсе атрымалі, а вось заданні я вам ніякія не пакідаў. А хто тады пакінуў? І на што нам 1 студзеня фломастеры лічыць? Я не ведаю. О, слухайте, можа, феечка ведае. Давайте ёй патэлефануем. Не зразумеў. Замест майго тэлефона нейкая запіска. Ой. Так, раней яе тут не было. Чулі? Топа, А? гэта ты зараз смяяўся. Прызнавайся, твае хітрыкі. Не-не-не, это не я. Нестор, А. ты хихикал. Не, гэта не я. Так, давайте паступова разбирацца. Спачатку прачытаем запіску з майго заплечніка. Дык читай уже хутчэй. Так, дождж з цукерак не праспіце, колькі штук іх падлічыце. Нічога не разумею. Які дождж, з якіх цукерак? О, а вось і цукеркавы дождж. Давайте хутчэй лічыць. Ой. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16, 17, 18. 10. О, я подлічыў усе, а вы паспелі? І я паспела. У мяне атрымалася 40. 40? Як і фломастераў, якія я сёння лічыла. Яночка, и у меня 40. І ў мяне. Што ж гэта за лічба такая загадкавая? Слухайте, давайте ў інтэрнэце паглядзім, чаму менавіта яна нам сёння сустракаецца. Зараз принесу компьютер. Нестор, пакуль Топа ходзіць, ты ўсё ж такі патэлефануй феечцы. Можа, яна пра нашы сённяшнія падзеі што ведае. Добра, добра. Так, зараз, дзе ты... Ух ты! Давай, Топочка. Откуль у нас такі салют, а? Вельмі прыгожа, але, Топочка, ты не паверыш. Я толькі адкрыў свой заплечнік, і тут вось такое. І зноў гэтая лічба 40. І смех. Здаецца, я такі смех раней ужо чула. Давайте хутчэй у камп'ютары глядзець, што гэта за лічба такая, ага? Добра. Так. О! Кася з Лесікам з добраранка. Прывітанне, сябры! А вы тут як? Прывітанне! З Новым годом! И вас так само. Дякую. А, это вы нам сегодня некие ребусы загадываете? Так, мы цэлы тыдзень рыхтаваліся, каб калыханку з юбілеем павіншаваць. І фломастеры збіралі, і дождж цукерак, і салют зрабілі. Спадабалася? Яшчэ як, вялікі дзякуй, сябры. Сапраўды, як я мог забыцца? Менавіта 40 год таму маленькія гледачы ўбачылі ўпершыню па тэлевізары калыханку. Ну і ну! Значыць, гэта былі бабулі і дзядулі нашых сённяшніх гледачоў. Почекайте, дык у калыханки сегодня юбилей, так? Юбілей! З чым мы вас і віншуем!
Хай калыханка кожны дзень яшчэ шмат гадоў выходзіць у эфір і дорыць маленькім і дарослым гледачам добры настрой. Лесик, хопіць размоў, давай наш сюрприз. О, а у вас ёсць яшчэ сюрприз? Ды яшчэ які! Зараз калыханку з днём нараджэння будуць віншаваць самыя любімыя мультипликацыйныя героі. Лесик, запускай. Поздравляю с днем рождения. Поздравляю. С днем рождения, друзья! Ой, дякуй, Кася, дякуй, Лесик. Такое прыемнае віншаванне! Сапраўды выдатны сюрпрыз атрымаўся ад Добраранка. Слухайце, а зараз і мы павінны павіншаваць усіх нашых любімых гледачоў і маленькіх, і дарослых з нашым святам. А чаму гэта мы павінны кагосьці віншаваць? Гэта ж наш дзень нараджэння. Не толькі наш, але і ўсіх нашых гледачоў. Калыханка – гэта чароўная праграма, якая кожны дзень без перапынкаў, нават у свой юбілей, прыходзіць да гледачоў і расказвае цікавыя гісторыі са свайго жыцця і паказвае добры мультфільм. Таму зараз давайте паглядзім юбілейны, цікавы і вясёлы мультфільм. Давайте. Давай, Лесик, запускай! Ух ты! Зноў прыгажосць! Это я з Лесиком дамовіўся, каб ён свой салют святочны паўтарыў. Дзякуй, Топачка. Любая калыханка, з юбілеем. Віншуем усіх, хто меў дачыненне да праграмы раней і хто стварае яе зараз і з любоўю. Нас так шмат, усіх і не пералічыць. Але мы усім жадаем заўсёды толькі радасці і добрага настрою. Ну, вось і цудоўна. Юбілей юбілеем, а адпачынак нікому ніколі не пашкодзіў. Таму час чысціць зубкі, мыць тварыкі, Цалаваць бацькоў і ў ложачкі бегчы. а сны святочныя нам сёння феечка начаруе. Абавязкова. Дабранач і цікавых прыгод у снах. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.